этой залі столькі прыемных прыгожаў твараў не бачыў год. Напэўна, з дня волі. Так прыемна бачыць. І сярод маладых плеяда майго пакалення, што на працягу амаль 10 год мелі магчымасць стасавацца з Катусём Акулам. Шмат каго ведаю асабіста, што прыехалі ў той 98 год да Канады. І у 2008 годзе мы развіталіся са спадаром Кастусём. Але 10 год стасункаў з ім надалі нам такі штуршок, што далей не працягнуць справу ягонага пакалення ўжо проста было немагчыма. Настолькі натхняла ягоная постаць нас, маладзейшых, на працяг тае справы, што яны пачалі напрыканцы 40-х гадоў. 47, 48, 49.